Упершыню я пабачыла цябе на полі, дзе дагэтуль знаходзяць манеты тузіна еўрапейскіх дзяржаў. 2 стагоддзя таму вядомы палкаводзец шчодра насыціў поле, кожную ягоную пядзю крывёю, нібыта гаспадыня ромам святочны бісквіт. Такая яна, мужчынская кулінарная кніга. Тут закацілася яго цацачная слава. А зерне нашага сяброўства, наадварот, узышло. Калі б жыццё можна было праганяць назад у паскораным тэмпе, удзельнікі даўняй драмы торгаюцца і машуць рукамі, як звар'яцелыя марыянеткі. Асобныя эпізоды паўтараць. Яна ж не сатрэцца, яна лічбавая, тая пірацкая копія, якую нехта зрабіў для мяне, скраўшы арыгінал з матэрыялаў справы, і чым, божа мой, я магла б з ім расплаціцца. Калі б гэта было магчыма, зноў і зноў я хацела пераглядаць кадры, дзе дзяўчына з гітарай спявае сваю песню. У той час мы яшчэ вучыліся ў школе і не ведалі, што за звер такі, рэчаіснасць, ля рэалітэ. Хоць спраўна выводзілі тое слова на дошцы, пад ухвальным позіркам нашай францужанкі, ажно крэйда крышылася ва ўпэўненых пальцах. Потым слова пачало расці разам з намі, і чым сталейшымі мы рабіліся, тым ненажэрнейшым яно выяўлялася, урэшце рэшт увабрала ў сябе, як удаў у кніжцы французскага лётчыка, усе астатнія словы, у тым ліку тыя, што здаваліся непахіснымі, і лёгка ператравіла іх. З намі засталіся толькі словы, якія мы здолелі вынесці ў сэрцы. Любоў, свабода. Але вернемся на сусветна вядомае поле ля ракі, назва якой у французскай мове з'яўляецца ўласным імем катастрофы. Няхай трайная згадка краіны лётчыка сімвалізуе 3 паласы на яе сцягу і 3 колеры фільмаў аднаго геніяльнага паляка. Там праходзіў фестываль бардаўскай песні. Я сядзела на полі гістарычнай катастрофы, на джинсавай куртцы, галантна разасланай для мяне на мокрай ад дажджу траве нейкім трубадурам з суседняга раёна, і чакала, пакуль на сцэну выйдзе яна. Але яе не запрасілі на сцэну. Значыць, палкоўнік не зацвердзіў нумар. Я ведала, што дзяўчына тут. Нашы гурткоўцы паведамілі мне, што бачылі яе, такую прыгожую, у народным строі, у чырвоных каралях, гітара апавітая стужкамі чырвонымі ды белымі. Пасля канцэрта, калі поле заквітнела макамі вогнішчаў, я не паехала дамоў, нягледзячы на агіду да начных нецвярозых вячорак, а пайшла яе шукаць. На мяжы поля і сасновага бору было вялікае вогнішча, там сядзелі нашы педагогі. З высока ўзнятай галавой я прайшла міма і паглыбілася ў гушчар. Праз колькі дзясяткаў крокаў пачула голас. Чысты голас на роднай мове.